інфармацыя. Можливо, уже что-то пайшло, тому мы зараз включаем музыку. Так. Что мы тут находим? Тут нема ничего на головной сторонце. А тут, конечно, все есть. Лайк протиснули. И полетели. Ну что ж, пачалі. Прывітанне, шановныя, прывітанне родненькія. Сёння мне ёсць нейкая там гадзінка-паўтары, каб паганяць у танкі. Мажліва, за 1,5 гадзіны мы знімем усе 5 зорак і атрымаем усе задачы, якія знаходзяцца штодзённа. Тут у нас з левага боку. Зараз трэба нам пашкодзіць 5 адзінак тэхнікі забой. Ці не, вось забой. Таму мы гэта змяняем, гэта трошкі рандомна. Добра, 5. Змяніў гаўно на гаўно. Ну, добра. Няхай будзе. Што тое гаўно, што гэтае гаўно, ўсё роўна рандом ёсць рандом. Таму мы пачынаем, як заўсёды, з хамяка. Паехалі, што чакаць. Мажліва, нават сёння рэзервы падрублю, таму што дакладна ёсць гадзіна. І таму рэзервы уключу. Ці трэба гэта? Няхай будзе добра, ж давно не фарміў нічога. Так, на гэтым танку куды тут ехаць? Тут ад башні не пастаіш дакладна. Толькі калі выпаўзеш на поўніцу, ды спрабуеш даць пашкоджанне некае. А ў горадзе з гэтага боку таксама не выскачыць і не падлавіць. Цяжка. Цяжка. Ўсё ж такі брані ў мяне няма. Цікава, куды ён едзе. Хто-небудзь напішыце гэтаму хлопцу. Ён не туды едзе, я так лічу. Паспрабуем, што мы паспрабуем? Мы паспрабуем тут заняць пазіцыю, вось з гэтага боку, злева, на прыступках там, і мажліва удасца кагосьці падлавіць, альбо бэхі, слухайце. А я не памятаю, у меня ўжо топавая пуха, калі не памыляюся, то так, мы на мінулым стрымы атрымалі гэтую мажлівасць яе праапгрэдзіць і скарысталіся гэтым, канешне ж. Так, вось адсюль. Эмиль, чакай, Эмиль. Не трапіў. Эмиль ёсць, але стаіць ад башні. Стаіць ад башні, таму мы яго не пакрыўдзім. А вось тай паспеў. На жаль, паспеў. А куды ты паехаў? Той. Яшчэ забыўся снарад. Добра. Красавчык. Просто прыгажуня. А дзе ты ездзіш? Ты не патопішся тут? Хлапчук. Так, падкаліберы. Ну, хіба што трэба перайсці на падкаліберы. Вось тут ён будзе стаяць, гэты Эмиль. Можа, нехто яго і засвеціць, але дакладна не я. Тут цэн. Тут цэн быў засвечаны. Вось гэта дзіва. Слухайце, трэба барабан перакінуць, бо калі што, цэнта я проста бабахамі не праб'ю. Так, ну вось. Вось тое, чаго я баяўся. А я тут вылезу так. Так, ладно, вылезу под... Переехали.
Чакай, яшчэ не звёўся. Засвяціў, паскуда. Вылазь. Ну вось дачакаўся. Усе ведаў, што так будзе. Ну, на што я стаяў? А гэтае гаўно яно не падставіцца больш, так? І так, тайп у нас атрымаў да халеры шкоды. О, опускайся. Ну куды ты паехаў? Мне спадабалася, давай яшчэ. Давай, мне яшчэ 2 набоі ёсць. Выходзь. Давай, выходзь, я табе дам. Паглядзі, што ў мяне ёсць. Хлопча, ну выходзь. Ой, які ён скромны, паглядзі на яго. Сціплы такі, слухай. Як дзеўчына. Бах! Центуріон, цент. Ты выйдзеш тут ці не? Так, ён тут. Ён тут, але будзе зараз стаяць. Але зараз ужо будзе стаяць, каб мяне сачыць. Дакладней казаць, за мною сачыць. Яшчэ раз. Грылёчак тут недзе павінен быць. Добра, 5-3 мы выйграем. Цэнтр наш прорвалі, таму, можліва, нешта і будзе тут. А вось гэта нядобра, што яго пасвяцілі, а я не тут. Трэба было б выходзіць і бамбіць па яму. Ну, поднимайся. И 2 раза не полетело. Чакай, я перезаряджаюся. Чакай яшчэ 20 секунд. 20 секунд. Курва, ён едзе. Чакай, хлопец, чакай, жыві. 11, 10, 9, 8. Чакай, дороженькі, терпі. 3, 2, терпі, як беларус. Терпі. Собака. Чаму не полетела? Твою мать, апошні снарад, а ён не полетел. Ёб твою мать. Там яшчэ гэта Эміль, а ягоная КД колькі, вось хто мне прыгадае. Калі не памыляюся, там каля 20 секунд. Ой, добра, што ты паехаў, слухай, такі добры хлапчук. Ой, добра, што ён паехаў, вось гэта была памылка ягоная. Яму трэба было стаяць там да пабеды. Так, чакай, а ў мяне, ага, потым ББ. Там у нас 2 танкі, так, яны грыля гэтага з'ядуць. ПВХ едзе, ну яна разлічвае на тое, што яна ваншот павесіць, так і адбылося. Добра, неблагі бой, 3800, але ж толькі 55 па засвеце, таму, ну такое, 3800. Не кепска ўсё ж такі, але і не добра. Добра, адчапіся. Так.
О, а мы адразу выканалі вось гэтую вось дурніцу з 5 пашкоджанымі крытычнымі. Я ж кажу, гэта рандом. І наша любимая арта, ну, куды ж без цябе? Давай закидывать усіх гаўняком. Зараз як понабиваем фугасаў по самую небалой. Каб у горле стаяла ад самой сранцы до горла. Калі ласачка, калі падабаецца стрым, калі музычка вам падабаецца, вось гэта мяне больш бянтэжыць трошкі. За гэта я хвалююся. Значце гэта ў каментарах. Калі ласачка, напішыце, што вы на гэты конт думаеце, і падпісвайцеся на канал. Абавязкова наведайце супольнасць гэтага каналу. Там для вас ёсць добрыя навіны, якімі вы можете скарыстацца напоўніцу, калі будзеце ў ліку першых 100 падпісчыкаў. Вось. Віншую, калі падпісаліся. Вельмі вам дзякую. Калі заставілі каментар пад відэа, таксама вам шчыра дзякую. Вось, і сардэчна запрашаю на прамыя трансляцыі, калі ж там. Так, тут на арце трэба заняць вось гэтую пазіцыю. Яна вельмі рэдка выкарыстоўваецца, але не, навошта? Навошта? Я ж магу адсюль пракідваць цэнтр, вось адсюль, вось тут вось стаць. І адсюль кідаць у бок цяжкіх танкаў, якія будуць з цэнтра. І нармалёва так павінна накідацца. Так. Я на месцы. Зараз зводжуся. Тут закрылі, тут гару пабудавалі, ну. Не, я так не гуляю. Я забыўся. Хаця я ўжо даўно так не гуляў на арце, гэта вось, калі стрыміць пачаў, я вось успомніў, што трэба ж неяк і батчата гэтага выкачаць арту з барабанам і Т-92 з навелікшай альфой, калі не памыляюся ў гэтай гульні. Так, і яшчэ не хапае, усё яшчэ не туды, ну добра. Паехалі далей. Оу, кепская навіна гэта тое, што нашы сярэднія танкі не ўзялі цэнтр. Вось яны як ПТ, што гвардзеец, што ФСОР. Оп, чакай. Вось гэта цікава. Не, хлопча, не. Ты куды? 3, 2, ну. Чакай, не, ну так не гуляю. О, ось сюды выязджай. Ось тут у цябе тут шансы ёсць. А тут у цябе шансаў няма. Выязджай сюды. Гэты бок. Так, а тут у нас што? Ага. Добра. Зараз Т-56 будзе праверяць, ці ёсць у яго магчымасць выехаць. Оп, а мы яму падарунак на. Ось неяк так. Добра. Зараз я пераеду і буду кашмарыць ELC. А ўжо няма чаго кашмарыць. Ён ад'ехаў. У ангару яго білет у адзін не канец, трэба казаць, а кірунак у адным кірунку. 8. Зводзімся. Што мы тут зводзімся? Добра, зводзімся. 2, 1, 0. Чакай. Выходь, давай, хлопча, выходь. Выходь, кажу, бо гэта твой шанец. Не трапіў, але пашкодзіў, добра. І так пойдзе. Так, а што гэта такое 8-2? Ну што гэта за бой? Алло. Супернікі ўвогуле гуляюць ці проста стаяць? Калі што, у мяне КД 40 секунд. Я так не паспеваю перазараджацца, каб настрэліць тут што-небудзь. Давай, сюды. Не, там ва ўгле стаіць, але хай себе стаіць. О, гэта добра. 1, 2, 3. Нормалёва, погнали. Курва мать. Вось, блядь, арта ебаная. Ненавижу гэта. На что? За что?
Палова, нават больш за палову прыцэлу яно бачыць, а трапіць не трапляе. Ну, гаўно і гаўно. Няма іншых словаў. А тут што? Недзе тут ён тарчыць. Але падаецца мне, ён уже ад'ехаў адсюль. Ну, бо павінен быў. Немезіс. А мы Немезіс гэта не можем дастаць. Таму што, ага, гэты гаўнюк тут стаіць. Ну, давай па гэтаму. Гэта адзінае, што я магу дастаць. І чакай яшчэ, куды ты знік. Ёсць. Трапляне ёсць. Я задаволены. Трапляне ёсць, а гэта азначае, што мы на верным шляху. Так, трошки пераязджаем сюды. Мажлівая ста, яшчэ паплять, ну. Нават ніводнай хпшкі не зняло. Паглядзіце на гэта, ну. Ой, курва маць, ну і што ж ты будзеш рабіць з гэтай гульнёй? А вось з іншага боку, вось вы падумайце з боку гледжання супраціўніка. Вось яны сабе гуляюць, а я ім і шкоды не раблю. Вось гэта ж добра, правда? Мажліва, гэта нерв нейкі такі прыхаваны ад распрацоўшчыкаў. Ну, калі так, гэта добра. Няхай будзе. Няхай будзе. Я не супраць. Калі арта ператворыцца ў расліну, я не супраць, хай так будзе. Добра, слухайце, 2 бою. 2 ікса знялі. Трэба далей рухацца. Мой любімы Удукоси Очкіс. Мапа добрая, гэта добра. Мапа добрая, тут мы можам нашкодзіць. У іх таксама ёсць Ебр Почкіс. І што яшчэ ёсць? А больш няма нічога золотае. Таму моя галоўная мэта гэта яго перахапіць. Гэта даць яму стрэл у бок, каб ён адчуў усё маё каханне на ўсе адсоткі. Так, нешта я задумаўся і не набіраю хуткасць па дэфолту. Трошки далей камеру зрабіць, каб усё бачыць. Так, а што мы будзем рабіць? Як заўсёды выязджаем тут, але падставляемся, я ж ведаю гэта. Не, не трэба так. Я так не люблю. Вось так трэба ехаць. О, добра. Тут мяне не павінны засвяціць, а я павінен. Вось я зараз выйду і такі пэу яму ў бачыну. Таму што што? Правільна, таму што ён мяне не чакае. На. Цікаем адсюль. Цікаем, хлопче, цікаем. Так. Ну што, мае хлопцы на пазіцыі не паехалі. Божах, ну я нават не заўважыў. Курва. Вы што там сабе, блядь, уяўляеце, а? Паглядзіце на гэта. На адстрэле нікога нема тут. Твою мать. Ты што тут робіш? Гляньце, яны цэнтр кінулі ўсе. Яны проста кінулі цэнтр. Ось гэта раз'езд. Я ў першы раз у жыцці такое бачу. Не першы, конечно, не ў першы, але ўсё роўна, ну. Гэта трапляецца такое раз на 1500 мільёнаў баёў. Ну, шчыра кажу. Вау! Т-29 мяне контрыць. Паглядзіце на гэта. Т-29 паехаў мяне шукаць. «13». Вай. Ну вось, 2 трапляні і да свідання. Ай, да пабачэння ў наступным баі. Да. Я, як ёлупень, свячу ім цэнтр, а іх няма ў цэнтры. Што зробіш?
Блядь. Я не могу, вось гэта бой. Вось гэта бой, вось гэта нечаканасць. Я такого не спадзяваўся. Кажу, як ёсць, я такого не спадзяваўся. А што рабіць на ЛТ, калі ў цэнтры няма танкаў тваіх? Вось тваіх, як это, господі, каманднікаў, як? Беларуска-то будзе. Каманднікі, твои паплечнікі, няхай так будзе. Лепей будзе паплечнікі. Вось калі паплечнікі паехалі абы куды, толькі не ў цэнтр, вось што рабіць? Да на лёгкім танке. Ой, обосраться и не жить. Я у топе. Я у топе. Я у топе. Я тут на такі танкі, які не танкуе. І я, слухайце, ад засвету гуляць не могу, бо мне гэтага засвета агляду няма. Трэба неяк... ЛТХ ёсць, у нас якая? Ебр ёсць, а у іх таксама ебр. Ну што, я нават не ведаю, давайте паспрабуем законтрыць ебра. Паспрабуем, но... Вось гэта зараз дасць засвет. Чакай, куды ты едзеш? У іх ЛТ яшчэ і выжыла. Паскуда такая малая. Леопард Т-62. Воу-воу-воу-воу-воу. Ён задалёка. Ой, я калі што, я так... Мяне так адлупцуюць, калі мяне засвецяць. Вай-вай-вай. Ой, спадзяюся, гэтае дрэва хоць нешта дае з маскіроўкі. Тут няма гэтыя свет, толькі на... В озере там на воде стоять. Холера тебе беры, что там было такое, что его навод не видать. Блять. Ну, засветил, так. Конечно, засветил. О, поглядите на его. Катается. Катается. Мне трэба ехаць уперад, бо тут нічога не выставіш. Трэба пад'ехаць уперад, можліва, Т-62 падловіць. Ага. Ай, паскудство. Ну, конечно, трапіць. Просто пакасальна, гляньце на гэта. Ён у крышку пакасальна трапіў, паскудство гэта, а? Ой. Што ты зробіш? А у нас столькі танкаў тут замарожена. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І я тут нікога... Добра. Хоць нешта даў. Але ўсё на гэтым, так? Блять, ну ты заебаў! Табе іншых танкаў няма, толькі я? Пизда, блять.
Ненавіджу гэтае гаўно. Не, а вось гэта будзе стаяць. А вось гэтае гаўно будзе стаяць і выцэльваць, а мяне шмяляюць. Бешенство. Не засвяціў, зараз прыляціць, глядзі. Паскудства. Недзе тут. Бах! І ўсё, і па табе. Ой. Я не поеду, я шотны. Мяне пакаралі. А тут хто стоїть? У нее 2 патехи. 2-3 патехи, так. СТРВ і ви так далей. І все. Короче, нічого тут не зробиш. Треба тут ніяк поджиматися. Та ну. Херово отыграл. Ничто не сказать. Херово отыграл. Не пошло. Але, конечно, не залетало. Что у арты, бляха, что у інших. Неприємно. Пусть з гэтым танком так. УДС. Почки з перемог. Наступний УДС. Ну, засталася херня, насамрэч. Яшчэ УДС, ЦСК, ну і што там будзе па задачах агульных. Ось, як мінімум гадзіну пагуляем. Настрою ўжо няма. Ну, але як ёсць. Мажліва, нейкі бой зараз будзе добры. Вось возьму і сяду на Е50 і аднаўлю свой настрой. Так, УДС, а мы ідзем в цэнтр вось тут. Будзем гуляць з гэтых хмызоў. Будзем гуляць з гэтых хмызоў, мажліва, нешта з гэтага атрымаецца. Перахоп, конечно, не, але і перахопліваць нікога не трэба. У нас тут адны СТ, ПТ, 2 цяжыка, гэта можна было б у гару ехаць. А ўжо як ёсць. Паспрабуем, слухайце, паспрабуем перахапіць. Калі так, то у мяне за кошт маскіроўцы я яшчэ нешта змогу насвяціць. Засвечаны. Ну вось, ну вось. Auchingolek Bells. Бурасик у іх ёсць. У іх ёсць бурасик. Дзіўна, але ніхто не цэліць. Ніхто не цэліць балкон. Да і хер на іх. УДС гэта не той танк, які вызывае пазітыўныя эмоцыі. Гэта факт.
ЦСК перамога. Няхай 15 крытычных пашкоджанняў зрабіць. Так, а мы сядаем на МБТ і трошки зарабляем грошыкаў. Выконваем гэтую задачу, 15 крытычных пашкоджанняў, і там ужо будем глядзець, што там будзе мажорная наша задача. Так, мапа такая сабе. Але я ў топе. Гэта азначае, што можна ехаць спакойна на цяжкі фланг. Гэтак я і зраблю. Гэтак я і зраблю. Выстаўлюся вот тут ад галавы сваёй. Канешне, там трошки корпуса будзе тырчаць. Але ўсё ж такі не, цігра я не праб'ю. Але Т-32 таксама, мажліва, не праб'ю. Ну, паглядзім, хто там выйдзе. Мажліва, трэба будзе наўпрост пераключыцца на галдовыя набоі. І з дапамогай галдовай набояў гэта ўсё разабраць. Паглядзім. Кульдаеда ў мяне будзе мінімум 2. Так. Вось, і мажліва, я гэтыя 2 і прыстрою, і пераключуся на галдом. Давайте так і зробім. Рыхтуем галдовыя набоі адразу. У цэнтру, як заўсёды, брасік. Так, цяжак 1 толькі да мяне едзе, а дзе астатнія? Type 57 таксама едзе. А вось, двое. Так, усе 3 цяжакі сюды едуць, добра. Я нават 3 паспяваю зарадзіць. Добра. 3 набой у магазине. Так, агляду няма, тому я сюди не поеду на засвет, а ось тут выстаўлюся. На жаль, 2 арты маюцца. Цярпець буду. Вось так вось. Трошки тут корпусу відаць. Так, у нас уже 2 мінус. Дрэнна. Гэта не тое, на што я разлічваў. Так, клана нейкая ёсць. Гэта паляк, калі не мыліся. Чакаем, чакаем. Тут IC-48 ёсць. Трэба, каб цяжакі падцягнуліся. Давайте, я за вами адразу поеду, каб вы танкавалі, а я трошки уронія наносю. Ну што ты... Не, ну зразумела, ты такі добры, слухай. А ты ад'ехаць не можаш? Красавчык. ПЗ. Но гэта занадта хутка. С центру разбирают. Блять, ну. Ты классно стоишь. Что, а стоять-то ты умеешь классно. Ох, и перезарядка у меня еще такая, слухайте. Ну, а ты, конечно, тут будешь долго стоять так вот, подыхать. Так, АМХ у нас долго стоял, чакаў, пакуль у нас усіх знішчаць. Ну, я тебе буду прикрывать трошки, але не гарантую, что это неяк атрымаецца у мяне добра. Ай, не хапила альфы. 351 и 317. Твою мать. Чувак, я тікаю. То я не ведаю, як ти, але я тікаю. Я не утеку. Я поспел. 3, 2, 1. Хлопец, давай, допомагай. Вы павінны зберагчы нашага поплечника.
А ён выстреліў ці не? Не, не важно. Тебе трэба яго танкаваць. Чуеш? Блять. Сука, ён перазарадзіўся, бо яго з такого пуха. А я не паспеў перазарадзіцца. 4 секунды гэта шмат. 4 секунды гэта шмат. Крыўдна, крыўдна, крыўдна. Усё роўна мы б не перамаглі, але ж хацелася б настраляць трошкі болей. Што далей, што далей? УДС. Зноў УДС. УДС, у цэнтр трэба ехаць. Цэнтр трэба ехаць, і мы ў топе, таму можна абысціся без голды. Ну вось, десяточка наша не едзе сюды. Цяжыкі 2 таксама не едуць у горад, гэта дрэнна. Гэта дрэнна, кепска, блага. Выкарыстоўвайце ўсё, што ведаеце, усе эпітэты, якія тычацца гэтага моманту. Але ёсць ужо як ёсць. Джун-джун-джун-джун-джун, хутенька ламаем плот. Чакай. А, ну тут я не убачу яго. Так, гэта мы ламаем. Ну куды ты так падпрыгнуў, божыкна. Такі ўжо лёгкі танк. Ебр пазазросціць тваёй лёгкасці. Мне тут не падабаецца, шчыра кажучы, вось тут я больш люблю на галдзе стаяць, так больш упэўнена сябе адчуваеш. Вось у гэты момант, калі тут нехта з'яўляецца, чакай, а нехта тут ёсць? Нехта тут ёсць. Ну выходзь, чаго баішся? Суко, нават у НЛД я яго не прабіваю, што? Што? Яно рудое было, вы бачылі? Гэтае гаўно рудое было, я яго не мог прабіць у НЛД. Яно не прабіваецца у НЛД, разумееце? А што там за тытанавы сплаў такі? Железный человек? Ці што? Там уже Е-75 подцягнуўся. І, хлопец, гэта кепская мысля. Блядь, і гэтага не прабіў, ну. Курва. Ой, бля. Каб тебе черти драли. Полняка кусок. Так. Немажліва, каб я яго не мог прабіць. Каб я яго не перамог. Гэта немажліва. Дапамагчы трэба. Раз. Два. Мінус. Добре. Мінус.
А мне тут не трэба сядзець на захваце, трэба на захопе. Трэба ехаць. Знішчаць футур. А ты мне будзеш перашкаджаць, так? Ты будзеш ось ехаць з правага боку і перашкаджаць. Куды ты едзеш, паскуднік? Навошта ты гэта робіш? Так. Гэтае гаўно яшчэ паспела мяне ўкінуць. Як гэтыя підарасы мяне бесяць? Навошта яны гэта робяць? 9-5 лік. А яны базу захапілі. Ой, ёлупні, абоссаныя. Так, о, перамагчы ў 5 баях, добра. Акурат задача для МБТ. А МБТ Е75, Е50. О, добре. Так, супер десяток, добро. Значит, мы выбрали правильный накерунок. Мы едем туда в гору, а там будем выставлять свою бошку и спробовать. А я вот так хочу. Халде. Супер десяток трошки будет складано настреливать на ББшах. Складано, это я так трошки недооцениваю, коли что. А СТА так само едзе на гэтую пазіцыю вось сюды. Дакладней казаць вось сюды, так? Чого не было-то? А не, во, вось сюды. Не, ён сюды не едзе, добра. Значыцца, гэта моя пазіцыя будзе. Четыреста 30, добра. Невядома куды яно ляціць, але паляцела. І тут вядома куды, але не прабіла. Ой, блядь, вось як гэта бесіць. А ты што? Ты спіш? Добра табе спіцца. Давай, я азірну, а ты пакуль хвалюешься, то я пагляжу за табе, добра? За цябе тут буду. Ты, може, мне поможешь? Ну? Зараз мы його тут розкорочимо трошки. Не, друже. Треба ехать, треба його знищати. Я розумію, що ти боїшся, але не. Ми зараз ось тут от заховаємося трошки. Ну, ось і полетіло. Не, ну, я ж так не могу трапить, бо у меня нема гэтых УГНов, УКНов, ці яких там. О, а тут трошки ёсць, але гэтае говно. Супер.
Один. А другой мимо. Ну что ты зробиш? Ось. Ну ось таке ось рандомно. Ну ось так яно гуляється. Тут леопард, тут... Мені як допомогчи треба гэтага 430-го збрить. Ой. Гуля не дае, гуля не дае. Я яшчэ перазараджаюся. Трэба, мне падаецца, вось сюды ад'ехаць. Ну, вось так, добра, і ехаць сюды. Трэба спраўдзіць, што ў нас тут адбываецца. Я разумею, што я не зараджаны, але ўсё ж такі леопард павінен быў змыцца. Ён не змыўся, глянь. Вось гэта навіна. Вось гэта нумар, ён залез у цэнтр. І ўсё. І гатовы быў падыхаць. 1100. Я яшчэ перазараджаюся. Мне 2 секунды адна. Мне 2 набоі хаця б. Оп. Добра, 1. І другі. І там застанецца ім 1 шот. Ну, блядь. Что такое? Чому я не попал по гэтых клавішах? Так, леопарда трэба збіваць. Леопарда трэба збіваць, але як? Не, я поеду адсюль. Вось я поеду адсюль. Вось так. Чакай. Чакай, я поеду з цэнтра, паспрабую яго дастаць, бо ў мяне будзе 3 набоі і мне 585. Яго, конечно, можа выляцець альфа, але гэта вельмі малаверагодна. Таму мы... Ага, мяне з цэнтру могуць закантрыць. Вось адсюль. Ну я ж казаў, не вылазь, ну, хлопча. Блять, вось. Один ёсць. Один прыстрою. І я лячу 3, 2, 1. Ой, каб толькі ўдалося гэта ўсё зрабіць. О, ён у сайві, глядзі ты. Ёсць. Ёсць ужо пішорсць. А ты хочаш сюды пад'ехаць, а навошта? Там жа патэхі, там жа будзе цяжка. Ста свеціць, гэты свеціць. 261. Ага, у мяне 2 набоі толькі голдовых засталося. Конечно, такое себе. Так, добра, мінус. Добра, калі так. Воу. Ой, так, чекана, я думаю, ён будзе за гэтым хмызом стаяць, а не за гэтым бліжэйшым. Ай, трошки не хапіла, хлопцы. Трошки не хапіла. Добре, што я трапіў, а кепска, што вы не. Тест ОЛТ, блядь. Это поражение. Поразка. Курва. Это поразка. 12-13. Добре. Треба, можна закон... А, і там ще на перехоп поїхав. А хто там, почекай, був? Там же був... фаза була, так? Ну так, ну треба було не сюди їхати. Треба було тільки арту виразити і у центр їхати. І
і тады б, можліва, у нас было б лепш. Тады б, можліва, у нас былі шансы некаторыя. Добра, ну, што, Е75, калі ласачка, 4000 плюс, 4000 шкоды плюс. Яно мне вельмі надо. Я хочу 3 адзначкі на гэтым танку. Хочу, ну калі ласка. Ну гульня, ну можна? Я ж немного прошу. Я хочу 3 значки толькі. YouTube показывае, што нехто далучыўся. Прывітанне табе. Спадзяюся, што гэта не глюк, бо шчыра кажучы, YouTube мяне ўжо затрахаў. Калі ён паказвае, што нехто далучаецца, насамрэч нікога няма. Калі ты чалавек, а не бот, то, калі ласка, напішы нешта у нейкае паведамленне туды ў чатик. Вось, каб я разумеў, што з табой можна размаўляць ды нешта адрасаваць для цябе. Дарэчы, мы ў топе. Мы ў топе, конечно, едзем на прамкі, станем недзе тут. То супраць нас 68. А апошні мяне не цікавіць, усіх я павінен нагібаць. Калі ласка, калі будзеш нешта пісаць у чат, ці хто-небудзь будзе нешта пісаць у чат, памятайце, што АБС-ка мае дэфолтны такі лаг каля 20 секунд, то бок вы нешта пішце, а я толькі праз 20 секунд гэта і ўбачу. Вось, таму не крудойце, калі ласачка, і прашу зразумець адэкватна, што гэта не мая віна. Ён недзе тут ці тут, дзе ён? Оу, попал. Якая неспадзянка добрая. Сто 10 недзе там бадаецца, водяецца, але... Оу, ты што? Давай мы вось так зробім, сюди станем. Нема 110-го. Ось тут повинен бути. Так, зараз тут усе вибухне. Ось хто б тут розбурив? Ти можеш розбурити, коли ласка, скоро? Добре, перекинем. Не, треба було не на бебеху, треба було на фугас. Зараз фугас. Бля, і он вилазить. Ай-яй-яй-яй-яй. А де він там? А, він там далеко. А чому стоять гэтыя двое? Чого чекаете? Так. Треба ехать з центру випушувати. Так, ну покольки ніхто у чатик не пише, лишу, что у нас на стриме з'явилися боти. Гэтыя двое лічаць, што зараз яны Е50 завалілі. І можна ўжо выходзіць, так? Ну давай. На, трымай. Не чакаў? Не чакаў. А я тут. Зараз ён мяне будзе сваімі акумулятовымі мучыць. Другі прав. О, я что такое? У нас не атрымліваецца Е75 пробіць, так? Ну что зробіш?
Є 75 у топі. Ён такі. Так. Здоров. Не хворей. Неимоверная 1300 урония. Как ты будешь с такими лежмами робить, а? Просто катком проехались. 13-12. Все ж таки була помилка там становиться, бо ніякого настрелу не було там. Ніхто не поїхав, ніхто не підставлявся. Можно бабахи заражать, чтобы не тратить голду. Что, все? Я навіть не поспею доехать. Ну так, ну там у самом куте. Эх, на жаль. 4000 не отрималося. Зато я отрималося перемогу отримати. Добре. Перша перемога, АМБТ, погнали уперед. Оу, fucking shit. Так. Восьмерки. У нас 2 КВ-5. Твою ж дивізію. Куди яны пруться? Хто гуляє сьогодні на КВ-5? А? Люди, ви хто? Ви чваренці ніякі. Ну такое себе тут. 2 танки перешкоджают мне. Только один набой поспеваю заряджать и треба уже зводиться. Другого не поспею дать. Боже, ну Лора отхопила, гляньте. Только поглядите, як яна отхопила. Нормально все хп. 103 засталося. Вот такое. А тут у нас XM, я його не пошкоджу. Там 112. Ну со 112 ще можна розмовляти. Так, а у центру противників нема. Дивно, тут нічого не зробиш. Так, а что тут у нас? Где он стоит? Где он стоит, что вы тут стоите? Ага, ось тут він стоїть, добре. І он КД, коли не помиляюся, так? Угу. Привітання тобі. Ти що, не бачиш його? Один. Так, один есть, другого нема. Ой, не досталося тобі нічого. Так, а куди ти полез? Слухай. Куди ти полез?
Няўжо ён танкуе? Да быць не можа таго. Хіба што толькі 112 не можа прабіваць яго. Ці не ведае, як яго прабіваць. Вось ты неўчасна, вось зусім не так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, чакай, хлопче, чакай. А КВ-5 высунуўся хіба што і здох. Я шотны зараз за 112-го. Ну хто ж ведаў, што... Ну так, як я і казаў, 112 напрост не прабіваў яго. Не шанцавала. Ці нешта там. Ты тут яшчэ... Каго ты прикрываеш? Каго? Ах ты! Ты паглядзі! Гэта сука тут стаіць. Курва мать, каб цябе дралі. Ты паглядзі на гэта. А ён, блядь, яшчэ не свеціцца. А ён яшчэ не свеціцца. С1 сюды прыехаў. Зашкерыўся ў самы кут. Мать моя жанчына. Мать моя жанчына, з чаго яго тут я не чакаў. Увогуле не чакаў. Курва. Ты паглядзі, што робіцца. Ты паглядзі, што робіцца. С1 сюды прыехаў. І без засвету знішчыў. Ёпш твою дывізію. Ой, вось гэта неспадзянка, вось гэтак неспадзянка. Ну такое сабе. Добра. Поедем на Е50. Спадзяюся, што Е50 апраўдае мае чаканні. У нас будзе добры бой. На 1000 так 6 хаця. Але на гэтай мапе гэта будзе вельмі складана. Так, што мы тут можам зрабіць? Мы можам паехаць направа і з правага боку кашмарыць. Злева у мяне не хопіць маскіроўкі, каб перахапліваць. А ў іх ёсць скрэпка СТБ ёсць, і 121 ёсць. То яны, мажліва, з левай будуць гуляць, а я супраць іх не асабліва так. Так што там поедем управа, вось сюды, паднімемся і станем вось у гэтым рэгіёне, каб страляць сюды, сюды і сюды. Так. Вось неяк так. Ну там поражение, на жаль. Там поражение. А МБТ не вытягнул. Ну што ж зробіш? Чекай, гэта можа не МБТ было, гэта УДС мог быць яшчэ. Я ж на УДС так само. Так, футюр тут застрял. Добра. Хай будзе. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, не-не-не-не-не-не. Я только так.
Вось. Тут стаіць. На табе. 121 тут, гэта вельмі добра. Гэта вельмі добра, таму што ў барціну яго адкідаю. Каб ён ад галавы там стаяў, то я б яго не змог пракінуць. Давай, родненькі, кунзік. Ну? Давай, даражэнькі, давай. Я ж табе засвяціў ягу. Яна цябе не пашкодзіць. Так, ёсць. Другое траплянне. Ну? З'едзь адсюль, говно ты. Ну што ты нарабіў, паскуднік? Крыварукі. Чакай, зараз паглядзім, што там у цябе. Ёсць. Зараз чакай 2 секунды. 2, 3. Вось так і ведаў. Што так адбудзецца. Што гэтая курва ці штурхне яго, ці наўпрост закрые прастрэл сваім тулавам. Ой, рызыкую. Так, ёсць. Добры стрэл, але хто свяціў? Гэта ён мяне свяціў, так? Так, хлопцы няхай тут едуць, а мне тут трэба нешта зрабіць добрага. -1. -1 наш баец. Так, там СТБ будзе ехаць зараз. Сука, реакція, блядь, алкаша. Што я могу сказаць яшчэ на гэткае? Давай яшчэ раз. Добра. Настойлівы пацан. Такой, не зразумеў, адкуль? Такі, адсюль? Такой, да, докладно отсюль. Так, добра. Не. Блять. Ён жа толькі запыніўся, ну. Як ён трапіў, сука. А чаму я паехаў, калі я мог разумець, што ён сюды едзе за мною? Мне ж трэба было сюды выязджаць і падаць у озера. Сука, я тупы. Тупы баран. Я ж бачыў, што ён едзе і мог бы зразумець, што ён едзе сюды. Ой, перамогі таксама няма. Нашыя зліліся ўсім. Я ў тым ліку. Што тут пішуць? Да заўтра. Не, удас ужо ёсць. Чакай, не зняў? Я 75 не трэба было, дзе удас? Удас. Так, я ж зняў, усё. АМБТ. Зноўку паразка, зноўку трэба зачынаць і атрымліваць гэтыя перамогі. Дзе гэтыя перамогі? Мне ўсяго 5 патрэбна было. Я ўжо згуляў 4, маглі б ужо і падарыць гэтыя перамогі, каб я не мучыўся тут. А то устроілі мне катаванні. Ну і вось, там таксама зліў. О, а мы ў добрым топе, слухайце. Турбіны няма, у мяне ёсць з турбінай. А і гэта і тое з турбінай. Я забыўся, ці паспею я сюды, ў цэнтр.
центр. Паспею, не паспею, а спрабуем. А вось паспею. Ну, павінен жа паспець, ну. Я не самый хуткі, але не самый медленны. Спрабуем, рызыкуем. Чаму не? Е25. І ти нікого не засвітиш? Ой, мама. Ой, страшно. Не. Ну куди? Не, чувак. Не едь сюди. Кыш. Ты погляди на гэтае говно. Я его не заберу. Вай. Ну, в этот раз он пробье, конечно. Ну, забирай его, ну. Блять, будешь циркаться еще. О, як він добре здох, погляди, у меня тут есть бруствер. Зараз я тут нашпуляю. Так, а тут что, меня никто... Сука, что у тебя за гляды, что ты не бачишь никого? Побач. Я там його не бачу. Не, ну я так не гуляю, ну. Я ж трапил. Чому не пробил? Ну это ж было нормальово. І трапив так хорошо, добре, ну. Усім би було добре. Ой, слухай, мені не подобається. Як я тут стою. Там сушка, там губка, там, блядь. Ну еще и шкодить мне пуху, ну. Что ты хочешь тут? Повняк. И зараз я позвичься уже натисну на эту, на гусеницу и треба сближаться, не подается. Сближаться мне подается и не к центру это все. Опс, пробачь, я не туда глядел, не на тебе. Погляди, 45-й стоит. Ага. Заучасно подвернул. Ось тут, добре. Ось тут ми засеємося ад арти, але не від тих, хто у центрі. Ще 30 секунд. 30 секунд. Виходь, давай. Не это... Скончивай. Тут танки, тут ты не до девчины приехал. Давай, вылазь. Нема что тобі стесняться, давай, вылазь. Гляди на гэтага гонка. Сядзіць там. Так, добра, 5, 5, 3. 3 я казаў. Там пражета, тут ВЗХ. Калі... О! ТС-ка едзе. Ось так зробім, давай. Раз. Два. Три. Добре. Ну что, трошки посветим, коли гэта дадуць. Там дзе патэхі ў іх. А Т-34 ён не поехал назад, він так там стаіць. Ну добре, калі так, у ТВ я павінен высветіць.
БТХ його повинен висвітити. Наших нема, наші не поїдуть туди. Культом Т-34. Оу, збрили ЛТГ. Так, а гэта дзе тут? Вось тут він повинен бути. Ось тут він і ёсць. Blind shot. Добре, Су-152, я не повинен тут ось бути недзе. Ага, яно там і ёсць. 152, не повинен мяне забіць, бо його альфа максимальная іншая. Так, ён же повинен бути унизе, так? Ну, повинен бути унизе, ага. Гэтыя галнікі тут і стаять заўсёды. Так. Ну, конечно, выходит на прожету мне нельга. О, здоров. Яго ніхто не забярэ, бо гэтыя толькі базу бяруць. Ой, ну не цікава ж так гуляць, ну. Я лічу, што ён будзе стаяць у гэтых мызах, і я ўсё ж такі яму ад борта неяк паспрабую даць. А тут ён, конечно, мяне злавіў недарачны позім. А яшчэ ён разам з сябрам паехаў з гувікай гэтай. Таму. Ну, павінны выйграць, ну, перамагчы павінны, бо 2 ПТХі засталося ў іх. Добра, 2600 для МБТ гэта добра. Адзін ёсць, гэта будзе другая перамога, толькі паглядзіце на гэта. Чакай, а як я 50 зліў? Чакай, ну там же было ўсё бой... Не, там было ўсё ў галне. Гэта не тое. Ну так, МБТ победа. Перамога, прабачце. МБТ перамога. Так, мы супраць десятак. Ай-яй-яй-яй-яй. Што будзем рабіць? Там Ріначеронт, Кобра, Панзер. Не, едзем на левы фланг, едзем вот сюды. Едзем сюды, будзем там настрэльваць у борты, спрабаваць. Як найменей. Так, гэты куст лепш зламаць у той бок. Угу. Т-49. Слухайте, а може упасти? Не, я жартую, не, падать не буду. Треба заняти якусь гэту вот тупу. Я лечу. І може атрымаецца. Ой, ризикую, але треба ризикувати, треба спробувати. І тут є 50М. Не. Не отрималося. 2.60 тут приїхав. Та їду назад, уже їду. Блять, я ще з критом і пробив, і крит одвесив. А куди попав тут? Куди трапив? О, НЛД.
гэта кепска, тут іх многа. Энд нічога там не вырашыць. Энд там нічога не вырашыць, таму... Так, AMX там добра яго паджаў. 527. Ой-ой-ой, Фош, ты робіш кепска. Ты робіш кепскую справу, Фош. Так, нельга. Три, два, 0. Разрадзіў, а Фош не трапіў, бо яго загуслілі. Ну вось. Что? Ну і Эмілія так. 121 яго не свеціць і не контрыць. Такое сабе. 3-7 зноўку. Не дае згуляць нармалёвы бой на Е50. Кепска. Кепска. Усё асалоду ад гульні на гэтым танку псуе гэтыя грёбаныя паражэнні. Гэтыя паразкі псуюць усё. А танк добры. Танк добры. Гуляць на ім прыемна. На жаль, не даюць. Ён і круціцца, ён і едзе, ён часам танкуе. Вось. Твоёю бранёю. Вось, таму. О, а бою няма. Так, нешта зацягваецца. Гэтыя перамогі, якія мне засталіся, не хочуць ісці. Ебучая гульня гэтая, яна заўсёды так, ведаеце? Я ўжо стаміўся ад гэтага алгарытму, я не памятаю, калі ў мяне апошні раз была нармальная сесія, каб яна была вышэй за сярэднюю. Заўсёды нейкае гаўно сунецца, і там 51% перамог, ці штосьці такое. Гэта гульня так намякае, што трэба данаціць, ці што? Так, едем сюды. А МБТ тут, конечно, не задамінаваць, але штосьці зрабіць можна. Елачка таксама едзе, мы, мажліва, тут падажмем і будзем расстрэльваць патроху вось гэтых хлопчукоў, якія падажмуць нашу горку. Можа, з гэтага штосьці ўдасца. І адкуль ён засвеціў? А ён адсюль засвеціў. Воу-воу-воу-воу-воу. Вось гэтае гаўно я таксама не люблю. Вось трапіў, а куды трапіў? Чакай, чакай, чакай. Я так доўга перазараджаюся, што ён паспявае ўжо з'ехаць. Так, ВТУ. О, у гэтага толькі галава тырчыць над гэтым.
Ой. Ёсть. Другі так само ёсть. Добре. У них АФКшних много було. Яны просто тупо стоять. Ага, зараз. Ага, тримай кишені називається. Було б не благо, коли б Удес помог ВТУ збити, а не подставляться по Т-34. Провафлив в этот момент. Ну як так? О, добре. А зараз полетіло, зауважте. Зараз полетіло не кепсько так. Ех, не дочекався перезарядки. Добре, Бурасик з'їхав, коли я не помиляюся. А тут у нас що? А тут у нас Т-103, так. 7 секунд, коли ласка, чекаємо. Вже 2. Треба було трошки раней. Ось, один єсть. Ну так, треба було, конечно, полетіти туди, де я не проб'ю його. У бок. Добре, там вже мінус прожета. Ось і тут. Так, оборонці де? Оборонцевый де? Ах ты паскуда, ты погляди. Гэта ён што, з пустэчы? Гэта ён з пустэчы трапіў на Одесе? Да вы паглядзіце на гэта, ну, слухайце. Гэтаму снараду ляцець было... Ён бы, бля, на пенсію выйшаў, пакуль даляцеў бы до мяне. Ён трапіў нават. Ён нават трапіў. Пробачте. Але два трапляні і два трапляні у... Ну... Иди у сраку, блядь, с такой затримкой стрелять он будет. Ох, я уже палец убрал с этой кнопки. А ён, бляха, снаряд выпускае. Не, калі што, чаго я ржаў? З таго, што 2 разы подряд по мне трапілі, 2 разы подряд мне выбілі пушку. Уявіць сабе. Один раз я адрамантаваў, другі раз, конечно, трэба ўжо чакаць. Ну, гэта пиздец. Ну, гульня не хоча нічога даваць. Говняк. Ён не выйшаў, ён застапарыўся. Не з дакладнасцю МБТ трэба гэта рабіць. Але перамога, ўсё роўна перамога, 15-5. Ой, главное камуфляж. Добре, яшчэ 2 перамогі патрэбна. Усяго 2 перамогі патрэбна. Так, супердесятак. Ну добра, супердесятак мы нічога тут не зробім. З цяжкімі танкамі трэба ехаць нам у зону ЛТ.
Вось туды ў кут, конечно ж, пражацца, але не на гэтым танку гэта не атрымаецца. Трэба стаць вось тут будзе на адстрэл і, мажліва, кагосьці падловім. Поехали, алло. Прочнись. Ідэальна. У нас мінус ЛТ. А гэта значыцца, што кут нікому не будзе магчымасці аджаць. Ён таймінгі прасраў. Ён не заедзе ў кут. Два леопарды, МБТ і Лінкс. Не, конечно, з такой моцу мы гэты кут абаронім, але вось будзе залежаць ад таго, хто паедзе з іх стараны, бо там мель ёсць, шарфуцюр ёсць. Ну, гэтыя могуць папсаваць крыві трохі. Вось. Адзін ужо ёсць на месцы. Не атрымалася. Давай, Лінкс. Давай сам. Ты паглядзі на гэтае здзекванне. І яно не ляціць наўпрост. Яно проста не ляціць. $304. Да, ну а Лінкс долбоёб. Як яго яшчэ характарызаваць, я не ведаю. Леопард ужо паехаў. Гэта добра. Каб нехта яшчэ падсвяціў вось тут. Сюды праедь, калі ласка. Мінус, так. Ладно, мінус. Калі лашачка подсвяціце тут. Тут трэба. Воу, ВК. А наш поехал туды просто. Просто тому, что поехал. Ну, минус леопард. Вось ён мель. Ёсць, першае. Другое ёсць. Пал ёсць і мінус ёсць. Леопард выйшаў, маладжына. Гэта было вельмі слушна. Так, трэба галду зарадзіць. По ВКху я толькі на галдзе змогу прашыць. $900. Так, добра. Зараз зарадзіцца яшчэ два. Я тебе заберу. Опс, не зарадзіўся, але я тебе забраў. Прабач, калі што. Вау! У нас гэты леопард, ён гуляе просто божевільна. Не божевільна, прабачце, гэта не тое слово. Як боженька ходзе. Хаці. Ідзе ён. І тут нема яго, добра. $6-5. Яшчэ не трэба нам спяшацца, але вось... Да, зараз. Пад хвост трапіла трошки.
Так. Так. А, стандарт. А, тримай. Ось так тобі. Чекай. Так, а ми тут як висвітимо? Угу. Ось тут він стоїть. Коли що. Помогай, давай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну. Ти бачиш. А, 2400. 2400 усього. І вірогодна не перемога. Слушайте, я с такими задачами, которые не дают нам перемагать, попсую на вот весь процент перемог на этом танку, на Е50. Это паскудство трошки бентежить. Слухайте, а мы можем ехать знову на фланг тяжких танков. Спокойно так там отгулять. Але уже не ехать туди подставляться под арту, хотя яна одна. Так, якая? ГВ Пантера. Ну, просраться може дасти. Але ось знизу постоять там як тяжик от борту, не ведаю. Не, от башки не буду. От борту лепі там стоять. Сховаться за інший танк і весь прострел. Докладнее ось тут вот. Коли там будут з'являться танки, давайте на проезде. Так. Ось тут танк стоїть, а ми ось тут от будемо. Трошки так ось ведете. Коли хто буде їхати низом, то ми його заважимо і по прокатку йому. А МБТ перемога, добре. Зосталося нам дві перемоги ще. А унизу нікого нема. Тяжики вже під'їхали. А ось конь. Ну, що такое? Ось тебе. Конь, ты где? Я его не пробью. Не, что мне так не шансуешь, щиро кажучи. Ты погляди на это. А, я тебе тут потримаю в таком разе. Коли ты так, то я с тобой тоже так. Но ты не проедешь за бесплатно. Я тебе так само тут отвешу подаруночек. А где ж ты там? А вось он ты. Три, два, один. Ой-ой-ой, что с пингом? И он пише, конечно, 30 миллисекунд, але это не подобное на правду. Ось. Конечно, он может меня пробить кумулем своим, и он має такое доброе пробитие. Куди? На. Забылся еще взять. На дорожку. Подворотную.
Знову пошкодили пушку. Знову пушку пошкодили. Курва. Давай вже. Добре. Там до холери танков, слухайте. А гэта яшчэ стаіць. Терпіць. Я дочакаюся. Я ўсіх дачакаюся, ўсіх перамагу. Тому что что? Тому что я почетный чакун. Я ўсіх чакаю. Табе ось сюди ў крышку не? А куды цябе, слухайце? Ось не разумею, куды прабіваць. Бо мяне, калі я гуляў на... О, не-не-не-не-не-не-не, чакай, куды ты? Ось тут, недзе ў цэнтр. Добра. О, як добра. Ну, что такое? Ну, давай. Не трапляю, слухайце, а куды яго? Ось, ну, сапраўды, калі я на нем гуляў, то мою галаву прастрэльвалі ўсе. А я не магу. А я не магу. Ну вось не хоча і ўсё. Іншае не трапляюць. О! Ось, дзе зелёная, там трапіла. А звычайна не. Ну ось, і зноў паляцела кудысьці незразумела. І зноў... Ну, зелёная ж было, так? Зелёная. Ну ось і зноўку. Блять, вот... Я не разумею гэтага. Вот агулам не разумею, вось што гэта робіцца. На ходу попадаю. По коню не попадаю. Отъедь назад. Дякую. Там тебя никто не прикрывает, тому я просто прозлизну. Вось тут. Оккульты на КД. И усё. Ага, тут рта. Я на маю нешта рта. А, еще в такую позицию стал. Ой. Это ртоводы. И 3-2 ёсть. Не бачу його. Ну там був прострел. Дякуючи дурной гульні гэтага шарфутюра, нешта ўдалося зрабіць. Ну паглядзіце, як на гэтым танку прыемна гуляць. Вось што на хаду стрэліць, што так. Адзінае толькі яго ёсць крыптаніт, гэта вось конь. Сапраўды, коня ён рабіць не можа і травіць яму куды трэба. 4, не 6 тысяч, а 4 хотя бы. Далёка я ад яго, конечно, там ужо і гэты набяжыць, і супер халкат. Все на свеце яго будуць есці. На жаль. 674, то ён мяне з аднаго шота не забірае. Вось, 814. Пробіў. Яшчэ я альфу даў яму. А у мяне 300. Ну, слухайце. Засталося соснуть толькі. Самі ведаеце у кого. Ой. Але разам з гэтым танкам, з гэтай гульнёй, раздражняе яна толькі. Вось, насамрэч, зрабіў усё як трэба, але вось коня не прабіваў. Гэта было, канешне, сур'ёзна.
Оу-йоу, усё, 2 перамогі і я выканаў. І час акурат той самы, калі трэба было выконваць, бо ўжо няма часу гуляць. Такім чынам, калі глядзелі ў запісы гэты стрым, вялікі вам дзякуй. Калі адкаментавалі, абняў, моцна, сардэчна і пажадаў вам усяго найлепшага, каб ваша пятніца сёння як пачалася, так і скончылася добра. Як найменей, чтоб скончылася добра. Добрага вам настрою цалкам на выходныя. Падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Разам мы пераможам усіх. Шчыра вам дзякуй і да пабачэння.